Вітаю спадарства, з вами падкаст вальнадумства. Вітаю, Францішак. Усім вітаю. Да, мы штосьці за апошнія 2 тыдні не так уж шмат цікавых навінаў знайшлі. Для мяне самае цікавае такой лібертарыянскай движухі гэта быў у нас з табой, Францішак, спор пра тэорыю вайны. З чаго гэта пачалося? За апошнія 2 тыдні Расія штосьці занадта шмат розных war crimes зрабіла, у тым ліку і забівала палонных салдатаў украінскіх, відосы ўсплылі гэтыя. Расія нанесла шмат удараў па цывільнаму насельніцтву. Тут у Львове ўвогуле жах. Там была гісторыя, што у чувака ўсю сям'ю забіла, а ён выжыў толькі таму, што сышоў у іншы пакой за вадой. Вось, і тут весь Львов, у Львове быў траур вялікі. Так, і у нас такое паўстала пытанне, што ў лібертарыянстве не хапае тэорыі вайны. Тобто у нас ёсць шмат тэмаў, дзе тэорыя распрацавана вельмі добра, а вось мы прыйшлі да выніку, што лібертарыянцы не вельмі-то і моцна могуць абараняць сябе, таму што проста наша ідэалогія не вельмі гэта дазваляе. І нашым такім краеугольным каменем было пытанне, ці, то есть зразумела, калі на вас хтосьці нападае, то вы можете яму адпавядаць і забіваць нават, калі ён намагаецца вас забіць. А ці можете вы забіваць тых, хто дапамагае гэтаму чалавеку, які вас забівае, тобто умоўна чалавеку, які падае снаряд. Тобто калі взяць прынцыпнай агрэсіі, то мне здаецца, што нельга. І тады атрымліваецца, што тобто ты можаш забіваць толькі тых, хто ў цябе ўжо страляе або ўжо гатовы страляць. Але інтуітыўна гэта выглядае дзіўна. Тобто інтуітыўна гэта не мусіць так працаваць. І калі мы кажам, што ты можаш забіваць чалавека, які падае снаряды, то атрымліваецца, ты можаш забіваць чалавека, які дапамагае таму, хто падае снаряды, і гэтым, і так далей. І мы прыйшлі да 2 супрацьлеглых тэорый. Тобто, што забіваць нікога нельга, акрамя салдат, якія страляюць, і да таго, што забіваць можна ўвогуле ўсіх. І вось там было б цікава нашы слухачы, вашу думку на гэты конт. Вот умоўна ідзе вайна там паміж краінай А і краінай Б. Як зразумець, каго можна забіваць, а каго забіваць нельга? Так, тому што тут калі ідзе ўжо тое, што падаваць снаряды, ён падае снаряды там і нібыта сам удзельнічае ў гэтым забойстве, тому што ён ведае, для чаго ён падае снаряды і так далей. Зноў жа пытанне, а ці тое, што ведае ён, для чаго падае снаряды, павінна мець значэнне, так? Ці ягоная свядомасць вызначае тое, ці робіць ён злачынства ці не. А калі ён не ведае, для чаго ён падае снаряды, калі ён проста там перадае і ўвогуле там не думае пра гэта, ці гэта змяняе сітуацыю? Па ідэі не павінна, бо дзеянне ёсць дзеянне, і вось ён там удзельнічае ў гэтым, а потым, а той, хто робіць гэтыя снаряды, так? І таксама, можна сказаць, ці ведае ён, дзеля чаго ён робіць гэты снаряды, ён можа зрабіць гэты снаряд там проста там і думаць, што яны там для абароны будуць ужывацца, і тэарэтычна ён не можа ведаць дакладна, што тыя снаряды, якія ён робіць, будуць нажывацца на нападзенне. Але ў выпадку, напрыклад, сённяшняй Расіі, ён можа ведаць это дакладна. Ён дакладна ведае, што снаряд, які ён зробіць, адправіцца на вайну і будзе страляніна па жыхарам Украіны, альбо не па жыхарам, а па нейкай інфраструктуры. Вось, і таксама тады пытанне, ад якога моманту пачынаецца эта дапамога? Можа быць, калі ты там расійскай нафтай карыстаешся, то таксама тыя грошы, якія ты за это плаціш, ты ведаеш, што яны пойдуць на вайну. І тады пытанне, а ці можна ў еўрапейскіх гарадах на запраўках забіваць людзей, якія там запраўляюцца, так? Таму што яны ўжываюць там, таму што фактычна яны больш-менш свядома фінансуюць вайну такім чынам. І прыходзім да абсурда, так, што забіваць можна фактычна ўсіх. Альбо сітуацыя, што забіваць можна толькі таго, хто рэальна вось ужо узяў і нацэліўся са зброяй, хто рэальна, окей, можа быць, не ўзяў і нацэліўся, але там прынёс зброю, прывёў баявую гатоўнасць і зараз зберэцца ў цябе страляць. І першапачатковае было пытанне, звязанае хутчэй з тым, ці можна забіваць расійскага вайскоўца, якога яшчэ не адправілі ва ўкраіну. Так? То бок яго не адправілі, ён там сабе там штосьці усім не удзельнічае, але ты маеш упэўненасць, што яго адправіць на эту вайну, так, і ці можаш ты яго тады забіваць. І адказу мы не маем.
Адказу мы Мгм. не маем, бо усе адказы, калі за імі ісці паслядоўна, прыводзяць да даволі абсурдных вынікаў. Вось і па сутнасці тэорыю вайны, ну калі Ротбард там пісаў пра вайну, ён вельмі павярхоўна это ўсё адзначаў. Я не ведаю, ці хто-небудзь з лібертарыянскіх філосафаў вельмі дакладна гэтую тэму разглядаў вельмі падрабязна, я не знайшоў. Ну вот я таксама спрабаваў прагугліць і штось нічога такого цікавага я не знайшоў. А гэта што азначае, што вось у нашых слухачоў, у каго є хіст да філасофіі, то яны могуць напісаць сваю кнігу і мы з задавальненнем пачытаем, і гэта будзе вялікі ўклад у лібертарыянства. Так, да. Таму што насправдзе жоднай ідэалогіі. Так, тут же нават тут не пытанне, это бо асноўна, калі кажуць пра абаронку, калі размаўляюць пра лібертарыянстве пра абаронку, это пытанне, а як мы без прызыва справімся там, а як мы будзем фінансаваць войска і так далей. Але у чым так насамрэч праблема? Нават калі мы ўявім сабе, што гэтыя праблемы вырашаны, што войска нармальна фінансуецца добраахвотна, што там альбо прыватныя кампаніі уключаюць это ў свой кошт, і людзі ўсё роўна імі карыстаюцца, альбо людзі скідваюцца, альбо там гэтых грошай хапае на добрую моцную кантрактную армію, якая баяздольная, альбо людзі добраахвотнікамі ідуць у выпадку пачатка вайны. Уявім сабе, што гэта ўсё вырашана, нават тады ўсё роўна эта лібертарыянская армія становіцца небаяздольнай, бо пытанне таго, а па каму можна страляць, не вырашана. Да. І насправдзе жодная ідэалогія яна гэта пытанне не вырашыла, таму у свеце прыдумалі ўсе гэтыя канвенцыі, там Жэнеўская, напрыклад, якія накіраваны першае на тое, каб проста зменшыць колькасць жертваў вайны. Але мы бачым, што ёсць краіны, якія кладуць просто на все гэтыя канвенцыі. Я тут кажу не толькі зразумела пра Расію, нават пра амерыканцаў можна казаць тое ж самае, які ў В'етнаме там напалмам выпалівалі вёскі. Тобто калі ў цябе ёсць ядзерная зброя ў тваёй краіны, то в прынцыпе ты можаш забіць на гэты все канвенцыі. І нават краіны, якія там падпісвалі дамоўленасці тыпу Літвы, яны ў свой час падпісалі дамову, што яны не будуць выкарыстоўваць касетны боепрыпасы. Але яны яшчэ год таму выйшлі з яе, таму што яны разумеюць, што вораг патэнцыйны, яму будзе пофіг выкарыстоўваць, не выкарыстоўваць. Таму чаму мы мусім супраціўляцца з дапамогай менш эфектыўнай зброі, калі ёсць больш эфектыўнай, хаця і там забаронена фармальна. Тобто, конечно, складанае пытанне, і ёсць куды, і это цікава, таму што ёсць яшчэ такі вялікі пласт працы, які лібертарыянцам трэба зрабіць проста. Так, па сутнасці, як тут можна адсюль паспрабаваць выхіснуцца, это праз сусветную лібертарыянскую рэвалюцыю. Мы уже, што калі, фактычна табе, калі у цябе наступіў анкап, табе арганізаваць вайну будзе вельмі складана. То бок Расія, будучы лібертарыянскай, не магла б напасці на Украіну, это было б супер складана яе зрабіць. Вось, і калі ўявім сабе, што там увесь свет стаў бы там нейкі ў лібертарыянскім, то, конечно, такая праблема не існавала фактычна. Так, але зноў жа мы лібертарыянцаў часта нас упрекаюць у тым, што мы любім там усякія утопіі, як быццам уся наша ідэалогія трохі утапічная. І, дарэчы, што ты пра гэта думаеш? Ці лібертарыянства утапічна? В форме анкапу утапічна максімальна. А што ты маеш на ўвазе пад словом утапічна? Утапічна, што да гэтага нельга дайці проста ніяк. Вось проста маё меркаванне наконт гэтага ўсяго, што можна слова утапічна разглядаць у двух розных сэнсах. Так, слова утапічна, нават слова немагчыма. Просто давай не будем казаць пра утапічна, пра немагчыма у двух розных сэнсах. Першы сэнс этого слова это немагчыма прынцыпова. Гэта ты прынцыпова не зможаш у сябе са спіны атрасціць крылы заўтра, так, і паляцець на іх. І людзі прынцыпова не могуць лётаць як птушкі на ўласных крылах. Так, гэта прынцыпова немагчыма. Окей, хтосьці можа сказаць, што зараз мы там цела памадыфікуем, і гэта прынцыпова стане магчыма. Добра, да прынцыповай немагчымасці гэта
рухацца хутчэй, чым хуткасць святла. Так, вось это такія рэчы, якія прынцыпова немагчымы. Камунізм прынцыпова немагчымы. Вось, а ёсць такія рэчы, якія настолькі цяжка ажыццявіць, што можна сказаць, што это немагчыма. Это, напрыклад, вось у мяне быў прыклад, што ўсе там атрасцяць крылы, гэта прынцыпова немагчыма, а практычна немагчыма гэта, напрыклад, каб усе кітайцы вывучылі беларускую мову, а ўсе беларусы вывучылі кітайскую мову. Так? То бок прынцыпова магчымасць такая ёсць. Так? Ніякіх такіх тэарэтычных перашкодаў няма. Можна ўзяць, і ўсе людзі могуць вывучыць там розныя мовы. Але на практыцы это настолькі цяжка для ажыццяўлення, што можна сказаць, што это немагчыма для ажыццяўлення. Ну чуеш, ну тады і камунізм можна пабудаваць насправдзе. Я сабе магу уявіць камуністычную там камуну, у якой там 50 чалавек жыве, і в такім сэнсе то камунізм там магчымы. Але просто каб гэта ажыццявіць трэба... Это камуна вымре. Ну, чуеш, у цябе ёсць сям'я. Ты можна сказаць, што мы жывём па камуністычным прынцыпам. Ну, у мяне насправдзе так, хутчэй. Ну, тобто у нас все агульнае. Ты працуеш на наёмнай працы. Ты не жывеш. Не, я не кажу, я кажу, калі ўзяць сям'ю вот унутры яе, тобто калі прыбраць там зовнішні свет, то мы жывём унутры тыпу, ну, можна сказаць, што такой камуннай. У нас ну, тобто, калі у маленькім прыбліжэнні, то яно можа і працуе. Просто для таго, каб на ўсёй планеце быў камунізм, яно працуе з-за таго, што ў цябе ёсць некамуністычны свет вакол цябе. З-за таго, што ў цябе ёсць капіталізм. Так, менавіта так. За гэта яно працуе. Менавіта так. Капіталізм працуе. Но на нашай планеце, атрымліваецца, можна пабудаваць камунізм. Просто трэба ўсіх, акрамя маёй сям'і, вынішчыць. І, па суці, на зямле працуе камунізм. Але мы разумеем, што мы не пра то размаўляем, калі хочам пабудаваць лібертарыянства. Ну і таму прызываць да лібертарыянскай рэвалюцыі гэта таксама дзіўна, таму што каб праводзіць такую рэвалюцыю, прыйдзецца як і камуністам знішчыць даволі шмат людзей. А гэта знову неправільны падход. Я так не думаю. Якраз такі лібертарыянства ў гэтым плане можа існаваць без знішчэння людзей. Прычына, чаму камуністам трэба знішчаць людзей, таму што інакш ты не зможаш цэнтральна планаваць. Табе у цябе цэнтральны план трэба рэалізоўваць. Нет, ты пра сацыялізм кажаш. А калі казаць пра тэорыю камунізму, то там уже ніякі план не патрэбен. Людзі ўжо все роўныя, анархічны строй такі існуе. Але ўсё роўна ёсць планаванне. Па сутнасці у цябе ўсё роўна ёсць планаванне, проста яно па-іншаму ажыццяўляецца, яно не ажыццяўляецца там нейкім там вождзём ці кімсьці такім, але ўвогуле ідэя эканамічнага планавання, яна застаецца. І ідэя эканамічнага планавання, ідэя таго, што эканоміка павінна развівацца, там эканамічная актыўнасць павінна развівацца ў нейкім там канкрэтным кірунку, яна немагчымая для рэалізацыі без ужыцця вялікай колькасці сілы, вялікай колькасці гвалту. А ідэя лібертарыянская якраз у гэтым плане якраз магчымая для рэалізацыі толькі без вялікай колькасці гвалту. Таму што вялікая колькасць гвалту якраз і больш цябе вядзе ў бок планавасці. Так? А ідэя капіталістычная, ідэя рынкавая, так, зноў жа, калі я кажу капіталістычная ідэя, я не маю на ўвазе дзяржаўны камунізм, дзяржавы капіталізм, які зараз шмат дзе рэалізаваны, я маю на ўвазе рынкавы капіталізм, то гэта якраз ідэя, што кожны плануе для сябе, ужываючы сваё цела і сваю маёмасць. І для гэтага планавання, для рэалізавання такой эканамічнай сістэмы прынцыпова табе ужыванне сілы не патрэбна. У той час, як для планавай эканомікі ты без яго не зможаш. Так, ужыванне сілы ясна, што не патрэбна, але ўсё адно тады пытанне, як пераканаць людзей, што вось гэта сістэма, пра якую мы кажам, яна ім патрэбная, яна эфектыўная і ўсё гэта. Гэта ўжо пытанне ў тым, наколькі мы ўмеем пераконваць людзей. Па сутнасці, наколькі нашы аргументы добрыя і наколькі добра мы ўмеем іх выражаць і даносіць да простага люду і непростага люду. Калі б ўсё гэта вырашалось толькі на дыялектычным нейкім узроўні, я думаю, што ўжо б усе людзі былі там умоўна лібертарыянцамі, але насправдзе ёсць стейкхолдеры, напрыклад, якім проста
яны разумеюць, што магчыма для ўсіх там капіталізм гэта было б добра, але яны разумеюць, што менавіта для іх там сацыялістычны строй лепшы, таму што яны атрымліваюць з яго нешта, і гэта будзе заўсёды такая барацьба, і у якой я не думаю, што увогуле рэальна перамагчы. Не, я думаю, что реально, я думаю, что, ну, это, как мы казали ранее, ну, либертарианство проигрывает не из-за того, что аргументы дрэнныя, а из-за того, что мы их вельмі дрэнна доносим. Из-за того, что наколькі у нас дрэнны, ну, у нас быў цэлы на нейкім выпуску мы вельмі шмат размаўлялі пра праблему либертарианскага папулізму. У тым плане, што цяжка ў нас ідэі даносяцца. Ты альбо даносіш іх вельмі складана, будуючы нейкія складаныя канструкцыі, і гэта такіх вось полуаўтыстаў кшталту у нас толькі ім это падабаецца. Так? Альбо ты проста кідаеш рознымі вельмі радыкальнымі прыкладамі, як гэта робяць эдж-лорды з лібертарыянскай тусоўкі. Ну, гэта класічная паска 22, што людзі глядзяць на лібертарыянства, яны яго не разумеюць. А чтоб яго зразумець, трэба, ну, і думаюць, што гэта якась нейкая херня. А каб яго зразумець, трэба паглыбіцца ў лібертарыянства, але ты ж не будзеш паглыбляцца ў нейкую херню. Мне здаецца, што не трэба паглыбляцца, каб зразумець. І ёсць, напрыклад, Петя мне неяк казаў, Маркело, калі мы там імкнуліся рабіць лібертарыянскі рух Беларусі на пачатку 20-го, то ён мне казаў, што ён з лібертарыянскіх кніг прачытаў, калі я не памыляюся, ён прачытаў толькі неяк Хайека, это «Дарога да няволі». І ён кажа, кнігі чытаць, каб быць лібертарыянцам, зусім не трэба. Табе не абавязкова гэта нічога рабіць, трэба проста асэнсаваць ідэю. Вось, і это, ну, зноў жа, Петя даволі разумны чалавек сам па сабе. Можа быць, хтосьці з гледачоў скажа, што па яму не відаць, але я яго ведаю даволі добра і магу сказаць, што ён разумны чалавек. Недавно з братам са сваім размаўляў наконт этого. Ён таксама вельмі не аматар чытання, што для лібертарыянцаў вялікая рэдкасць. Так? Але такія людзі ёсць, і гэта таксама радуе. Тому што большасць людзей это не чытае. Калі мы хочам пашыраць ідэалогію, нам трэба пашырацца на тых, хто не чытае. І ён кажа, што для яго ідэя лібертарыянства была проста ў тым, што ён пераасэнсаваў іерархію каштоўнасцяў у сваёй галаве. І проста топавай іерархіі было, што гвалт это дрэнна. А далей ўсё ўжо адтуль выводзіцца. Ён кажа, што і прыватная ўласнасць адтуль выводзіцца, бо прыватная ўласнасць яна прыводзіцца менавіта для вырашэння пытання безгвалтоўнага. То бок я хачу ўжыць ты там малаток, і ты хочаш ужыць ты малаток. Хто з нас яго ўжые? Я хачу ўжыць такім спосабам, ты такім спосабам. Планавай эканомікі, як камісар сказаў, так і ўжыецца. Так? Вось, это безгвалтоўнае вырашэнне вырашаецца ў гэта размежаванне правам уласнасці і гэтак далей. І па сутнасці вось чалавек, які не факт, што ўвогуле хоць якую-небудзь кнігу лібертарыянскую да канца прачытаў, ці ліберальную, з'яўляецца даволі паслядоўным лібертарыянцам. Так? І гэта магчыма. Это магчыма. Ну, але зноў жа, мой брат таксама даволі разумны чалавек. Ось, тут трэба яшчэ глядзець, што некаторыя людзі не будуць будаваць такія вялікія лагічныя паслядоўнасці. Ну, да, вывесці прыватную ўласнасць з неагрэсіяй, так? Да, я б хацеў падвесці да трохі іншай тэмы. Ну, толькі распавесці смешную гісторыю. У меня сябар, не ведаю, гадоў 5 таму мы з ім спрачаліся. Ну, я быў уже лібертарыянцам, а ён яшчэ не. І я яму распавядаў пра чаму дзяржаўныя школы гэта ўвогуле дрэнна. І ён такой, нет, я шмат у чым згодзін з лібертарыянства, пра школы я вось не згодзін. Трэба там, каб яны былі, ён там какие-то доводы прыводзіў. І штосьці я яму распавядаю, ён не, все, школы, адзінае, што вось нельга забіраць у дзяржавы. Потым ён прыходзіць да мамы, якая проста настаўніца ў школе, и она ему такая просто распавяла свои там какие-то тезисы и сказала так, дзяржаўная школа это полное лайно, и все. И он такой, все, апошняе пытанне лібертарыянства знята, я лібертарыянец. Мама зрабіла з чалавека лібертарыянца. Вось.
не дрэнна. Так, і да чаго я казаў, у нас пад апошнім выпускам мы штосьці размаўлялі пра, здаецца, расійскіх лібертарыянцаў, што яны там трохі такія дзіўныя, часць з іх амерыканскія там таксама дзіўныя, і ў нас пыталі, ну чаму лібертарыянцы ненавідзяць іншых лібертарыянцаў, выйграеце, а потым дзяліцеся на часткі як хочаце. І вось у мяне пытанне, чаму мы не з усіма лібертарыянцамі ці людзьмі, якія называюць сябе лібертарыянцамі, камунікуем там у нейкім звязе, чаму мы ўсё ж такі там аддзяляем некаторых там ад нас. Ну, насамрэч, это класны каментар, таму што я таксама раней звяртаў увагу на эту праблему ўнутры лібертарыянскага руху. І вось это, як кажуць, заўважыў, там як это як у Бібліі, што заўважаў саломінку там у воку іншага чалавека, не заўважыўшы бервяноў сваім, што мы сапраўды вельмі шмат выключаем іншых лібертарыянцаў у той час, як аб'ядноўвае нас нашмат больш. Так. І калі паглядзець, напрыклад, на таго ж Мілея, мне здаецца, Мілей даволі недрэнна аб'яднаў лібертарыянцаў, таму што лібертарыянцы як даволі прагрэсіўных, так і кансерватыўных поглядаў яго ў цэлым падтрымліваюць. І я не згодзін з Мілеем па некаторых пытаннях, асабліва па ягонай пазіцыі наконт абортаў, але тым не менш я падтрымліваю Мілея, так? І мне падаецца, што прычына, чаму мы так ругаемся адзін з адным, і нам трэба пераставаць, конечно, это рабіць, і нам трэба пачынаць сябе не наезжаць так на кансерватыўных лібертарыянцаў, як мы звычайна робім. Кансерватыўныя лібертарыянцы, мы з вами это заадно шмат у чым, нашмат у большай колькасці рэчаў, чым мы супраць. Але мне здаецца, што праблема якраз у гэтай вось безвыхаднасці ў пытанні распаўсюджвання ідэй. Так, то бок ты думаеш, што гэта ўсё вось гэтыя вось іншыя лібертарыянцы пахерылі ўспрыманне лібертарыянства для іншых людзей. Вось мы там можам думаць, што вось тыя лібертарыянцы, которые там, напрыклад, любяць там пра расізм што-небудзь сказануць, яны зрабілі ўспрыманне лібертарыянцаў мейнстрімам такім больш расійскім. Ну, як я прыводзіў прыклад з кэмпа беларускіх студэнтаў за свабоду, калі я там папрасіў людзей падняць рукі, якія там лічаць, што трэба дазволіць неонацыкам, якія літаральна лічаць, што Гітлер не зрабіў нічога дрэннага, выказваць свабодна гэтую думку, то адзін з удзельнікаў палічыў, што мы самі прытрымліваемся, ледзь не прытрымліваемся такой думкі. Вось, і таму вось гэта вось ідэя, яна вельмі лёгка успрымаецца дрэнна вялікай колькасці людзей, а ў нас вельмі вялікая праблема распаўсюдам ідэі. І таму вельмі лёгка, канешне, абвінавачваць адзін аднаго, што мы можам сказаць, што вось гэтыя кансерватыўныя лібертарыянцы, яны зрабілі для лібертарыянцаў імідж, як быццам бы лібертарыянцы такія ўсе расісты, дзікія нацыяналісты і гамафобы і ўсё такое. З іншага боку, яны могуць сказаць на нас, што это вось вы прагрэсіўныя лібертарыянцы зрабілі такі імідж для лібертарыянства, як быццам бы лібертарыянцы, яны толькі там абкурыцца сваім марыхуанай і потым долбяць адзін аднаго ў задніцы. Вось, і это... Але ў мяне ёсць прэтэнзіі проста, ну, грунтоўныя, тыпу, да, напрыклад, амерыканскіх лібертарыянцаў, да, там вся гэта нью-гэмпшырская движуха, што яны настолькі ненавідзяць сваю ўладу, што яны гатовыя проста ворагаў іх улады казаць, што гэта добрыя хлопцы. Напрыклад, вот у Твіттере быў вялікі іх аккаунт нью-гэмпшырскіх гэтых лібертарыянцаў, і яны кожны дзень просто выкатывалі фейкі пра Украіну. Хаця дзе вы, а дзе Украіна, вы нічога пра гэта не разумееце. Яны просто паўтаралі расійскую гэтую прапаганду, і для іх Пуцін, які нашмат больш, ну, Расія нашмат больш аўтарытарная дзяржава, чым Штаты, яны кажуць, што Пуцін клёвы чувак, ён нашмат лепш, чым тое, што адбываецца у нас у краіне. І, ну, як можна пасля гэтага казаць, што ты лібертарыянец, калі ты падтрымліваеш нашмат больш горшыя рэжымы, чым ёсць у вас у краіне. І тое ж самае
Ну, у меня такие же самые претензии до расійскіх лібертарыянцаў. Калі ідзе вайна, ваша краіна нападае на іншую краіну, з гэтага сотні тысяч людзей паміраюць. Як можна падтрымліваць Расію, як можна падтрымліваць, ну, не падтрымліваць там умоўна дэкаланізацыю, тому што вось зараз Юлія Навальная там выкаціла пост, што я супраць там дэкаланізацыі, гэта немагчыма, у нас всех там агульны бэкграунд культурны ва ўсёй краіне, што, конечно, ну, што смешна. У Расіі адзіны там культурны бэкграунд народаў. Ну і вось шмат хто з расійскіх апозіцыянераў і лібертарыянцаў у тым ліку, яны пачалі абараняць Расію ад развалу з розных пазіцый. І адна з пазіцый гэта тое, што, ну, напрыклад, калі разваліцца Расія на некалькі маленькіх там, на шмат маленькіх дзяржаваў, то хутчэй за ўсё яны пачнуць адзін аднаго забіваць, вось гэта праблема. Тобто лепш ужо будзе такая вялікая турма народу, чым там рускія гэтыя рэспублікі пачнуць адзін аднаго рэзаць. Ну і мне даволі дзіўна, калі лібертарыянец можа мець такую даволі імперскую пазіцыю. А з лібертарыянцаў таксама так выказваліся? Ну, там выказвались просто каментатары, якія лічаць сябе лібертарыянцамі. Но увогуле вот такія вялікія аккаунты, там яны ўсё больш становяцца зэтнікамі, як, ну, той же Светаў, напрыклад, які ўсё больш піша там пра нашых хлопчыкаў, пра вось гэта ўсё. І, ну, вось, а яго паства, яна, ну, таксама гэты тэйкі пераймае і пачынае. Ну, і таксама, у іх было, не таксама, яны падарваліся на пытанне, яшчэ не ведаю, 5 гадоў таму дзесьці, ну, можа, больш, вот Света з сваімі чувакамі, яны распавядалі, што зараз Еўропу захоплівае там все гэтыя мігранты, што краіны мусяць зачыніць дзверы, каб не даць гэтай культурнай экспрапрыяцыі, там, ці культурнаму захопу гэтых краінаў. А потым расейцы ну, даволі лёгка ездзілі ў Еўропу ўвесь час. Потым для расейцаў гэта ўсё закрылі. І ён піша, нельга, типа, не пускаць расейцаў. Я напісаў, типа, так, ну, гэта ёсць абарона ад культурнага захопу расейцамі. У чым розніца? Ну вось, і, ну, мне ніхто не адпавёў на гэтае пытанне. Якая розніца, бягуць ад вайны там умоўныя расейцы, ці бягуць ад вайны умоўныя там, не ведаю, лівійцы, там, хто заўгодна. Ну, то прынцыповай розніцы няма, толькі вот ваша культура у вас там розная, але культура Расіі, культура Еўропы то таксама не вельмі тыя блізкія культуры, як мы бачым. Тобто, ну, даволі дзіўна вось гэтыя ўсе пазіцыі. Ну і ты лібертарыанскі аргумент на рознасці культуры не пабудуеш ніяк. Ну так. Типу, ну і окей, ты можаш, там, табе не падабаецца культура, ты можаш прыватна зачыніць там сваю хату ад будь-каго. Але, ну, я яшчэ для сябе не зразумеў, наколькі легітымна зачыняць дзяржаўныя межы. Ну, тому што... Ну, наконт этого вялікія спрэчкі ідуць, па сутнасці хапіанцы лічаць, што трэба зачыняць. Светаў таксама заўсёды лічыў, што можна зачыняць тое, што ён, канешне, крывадушнік, калі справа датычыцца ягонага ўласнага народу, то адна справа, але ідэя там у тым, што ў цябе нічога не прыватызавана, так, у цябе ўсё кантралюецца дзяржавай. Было б прыватызавана, мог бы зачыніць. Так. А значыць, калі яно не прыватызавана, ну, і калі б яно было прыватызавана, але ты вымушаны быў выпускаць, это было б парушэнне тваіх правоў уласнасці. Так, парушэнне правоў уласнасці людзей на этой тэрыторыі. А калі яно не прыватызавана, так, то тады атрымліваецца, як з аднаго боку, калі ты не пускаеш нікога, так, то это парушэнне правоў уласнасці тых, хто знаходзіцца ўнутры краіны, хто хоча іх прыняць. З іншага боку, калі ты пускаеш, то тэарэтычна гэта, ну, не тая ж сітуацыя, калі б это было прыватызавана. І атрымліваецца, што аргумент сводзіцца да таго, што дзяржава мае права не пускаць, таму што прыватны ўласнік меў бы такое права. Так? Ну, на мой погляд, это аргумент абсурдны. Таму што калі мы яго будзем стасаваць да іншых рэчаў, мы прыйдзем да вельмі нелібертарыянскіх практык. Напрыклад, ты можаш на сваёй тэрыторыі забараніць паліць траву. Так? Это значыць, што калі б уся тэрыторыя была прыватызаваная, то тэарэтычна можна было б забараніць паліць траву. І вось мы ўжо прыходзім да апраўдання дзяржаўнай барацьбы дзяржаўнай вайны з наркотыкамі. Так? Тое ж самае можна і да апраўдання забароны
забароны выказвання свайго меркавання, потому что ты на сваёй тэрыторыі можаш як бы забараніць людзям выказвацца так у сябе дома, напрыклад, і выганяць людзей, якія там будуць за Пуціна тапіць ці што-небудзь такое. Але пытанне, што рабіць з публічным выказваннем меркавання, і калі мы будзем стасаваць той же аргумент, як наконт закрытых межаў, это значыць, што дзяржава можа абмяжоўваць тое, якія меркаванні можна выказваць публічна, якія не. Вось, калі ты не выказваеш іх там у сябе дома, напрыклад. Вось, а выходзіш на вуліцу, выказваеш. І, дарэчы, наконт менавіта выказвання, наконт дэманстрацыю там і так далей, у Ротбарда былі сумнёвы наконт этого. Так, то калі ты его там чытаеш, то ён там кажа, што калі б это былі там прыватныя вуліцы, то ўласнік там мог бы вырашыць, ці можна пускаць, ці не. Але калі гэта дзяржаўныя, то як бы, да, пратэстуючыя могуць перашкаджаць там іншым людзям перасоўвацца. І вось атрымліваецца ў цябе зноў жа это канфлікт. Ну, зноў жа, тое, што мы казалі не так даўно, што фактычна нармальнае вырашэнне ўсіх гэтых праблемаў — гэта прыватызацыя татальная. Тады можна зразумець, хто мае права, а хто не мае права, так? А пакуль яе няма, так узнікаюць такія рэчы. Але пры гэтым я ўсё ж такі лічу, што это абсалютна нашмат больш лібертарыянска дазволіць мірныя дэманстрацыі, чым іх забараняць. Так? Ну, так. І па гэтай жа прычыне дазволіць міграцыю, а не яе забараняць. Гэта нават зноў жа той жа вось ковід, лібертарыянская пазіцыя наконт ковіду антылакдаўнаўская. Так? Па сутнасці, на некаторы час Беларусь, можна сказаць, стала трохі больш свабоднай, чым Еўропа ў 2020 годзе, таму што ты мог выйсці на вуліцу і цябе не затрымала паліцыя. Канешне, гэта вельмі радыкальна змянілася некалькі месяцаў пасля гэтага, але на той момант быў такі факт. І калі мы стасуем той же аргумент, як наконт міграцыі, то тады атрымліваецца, што лібертарыянцы маглі б падтрымліваць і лакдаун. Так? Таму што прыватны ўласнік вуліцы мог бы забараніць, у яго былі б прычыны забараніць людзям выходзіць на вуліцу ў часы такой пандэміі. Ну, ведаеш, мяне злуе не тое, што людзі могуць памыляцца. Мне злуе, што яны кажуць, што нельга пускаць там мігрантаў з Афрыкі, напрыклад, там з блізкога ўсходу, але расейцаў чамусьці Еўропа мусіць пускаць. Ну, тобто, калі вы кажаце, што Еўропа мае, там, еўрапейская краіна мае права зачыніць свае межы ад каго хоча, так чаму яна не можа ад расейцаў гэта зрабіць? Ну, конечно. Да, і вось таксама яны, расійскія лібертарыянцы, яны вельмі тапілі за тое, каб вайна просто скончылась там, типу там, дзе яна зараз ёсць. Тобто было перамір'е і ўсё. Ну, і пазіцыя, окей, даволі лагічная. Хаця, знову ж, не зразумела, чаму яны это пісалі украінцам часцей за ўсё. Тобто, нібы украінцы там вырашаюць, скончыцца вайна ці не. Нібы гэта не Пуцін вырашае, типу, калі прыпыніць страляць. А потым прайшла гэта аперацыя ў Курскай вобласці, і што мы бачым, што яны проста затхнуліся на гэтую тэму. Яны ўжо не кажуць, давайте аддадзім Расіі, што яна захапіла, Украіне, што яна кантралюе. І гэта, даволі крывадушная, як па мне, пазіцыя. Конечно, лібертарыянцы ў гэтым плане адрозніваецца просто на 100%, тому што я ведаю шмат лібертарыянцаў, якія яны могуць быць супраць мабілізацыі, супраць усяго, але калі пачалась вайна, беларускія лібертарыянцы пашлі проста ў збройныя сілы. І вось гэта даволі лібертарыянская тэма, што ты не прымушаеш нікаго, а сам ідзеш і гэта робіш. Вот пра расійскіх, ладно, я пра аднаго чуў, што ён збіраўся, але не ведаю, як не даехаў. І вось такое. Вот мне менавіта не памылкі іх у логікі злуюць, а вось гэта крывадушнасць. Што яны абараняюць правы проста там Расіі. Там, окей, там можа расійскага народа, там можа быць зразумела, але вот менавіта Расія як такого імперскага субстрата. І вось знову гэта, Навальная сказала, што нельга дэкаланізаваць Расію. Лібертарыянская пазіцыя, што у народа можа быць права на сецэсію, асабліва вось калі ўжо там у умоўнай Чечні ёсць там свае межы. Гэта нават не тое, што лібертарыянская, это вельмі старая ліберальная пазіцыя. Так. Там в лібералізме ёсць канфлікт з правам на сецэсію, там права народа на самавызначэнне і канфлікт з правам дзяржавы на існаванне і як іх называецца. Напрыклад, у Мізеса было ў яго на гэтай кнізе лібералізм. Недаўна менавіта вось гэту частку недаўна ў яго там перачытаў.
каб упэўніцца, ну там быў там на фейсбучку невялічкі там это размова наконт мізіса і якіх ён там якого пункту гледжання прытрымліваўся. Калі я не памыляюся, лібералізм напісаны ў 20-х годах 20 стагоддзя ягоная кніжка. І он там кажа, няма ніякага права народу на самавызначэнне. Таму што а чаму народу? Таму што а чаму реально народу? Таму што калі мы кажам, што кожны народ павінен там мець сваю там нейкую павінен мець права мець сваю дзяржаву, то менавіта гэтым і карыстаюцца, напрыклад, італьянскі карысталіся, ну на той момант Мізіс пісаў карыстаюцца італьянскія фашысты, калі яны хочуць далучыць да сябе італьянскую частку Швейцарыі. Так, таму што яны кажуць, што это той же народ, а і не гледзячы на тое, што у швейцарцаў няма ніякае жаданне аддзяляцца ад Швейцарыі, калі это італамоўныя швейцарцы. Не, ну чуеш, у народа ж ёсць права на самавызначэнне, калі у іх няма сваёй дзяржавы. У італьянцаў ёсць свая дзяржава. І таму... Ну і ідэя была у тым, што прывязка да ідэі народа не ліберальная. Ліберальная была прывязка да якой заўгодна групы людзей. Ці яны аб'яднаныя народам, ці не аб'яднаныя народам. Калі гэта проста група людзей, якая хочуць выйсці з дзяржавы, то адзіны спосаб без вайны гэта пытанне вырашыць, гэта дазволіць групам людзей, якія хочуць выйсці і выйсці. І Мізіс яшчэ дапісаў анкапскую такую думку, это што увогуле гэта права на самавызначэнне ідэальна трэба было б распаўсюдзіць да ўзроўня асобнага індывіда. Але гэта немагчыма выключна з-за тэхнічных перашкодаў. Так пісаў Мізіс. Ведаеш, праблема нават не ў тэхнічных перашкодах, праблема ў тым, што вось калі разглядаць, як Мізіс кажа, то ёсць вялікая небяспека, што, ну вось, напрыклад, там калі ёсць там нейкія анклавы ў розных краінах, там, напрыклад, в Украіне жывёт, там ёсць частка там на Донбасе расійскамоўных, яны там лічаць сябе украінцамі, не украінцамі, але калі, напрыклад, гэтыя межы кожны раз мяняць па праву на самавызначэнне, так, тобто там больш там вымерла село, все, а яно стало там расійскамоўным, значыць это адходзіць да Расіі, напрыклад, то дзяржавы такія, напрыклад, як Расія, могуць заходзіць, рабіць геноцид, і все, ну атрымліваецца, там уже больш няма украінамоўных, напрыклад, і все, вы прыядноўваеце сваю землю да сваёй імперыі. І яны ж насправді так і рабілі. Ну, тобто і расійскія імперыя, і Савецкі Саюз, яны праводзілі там лакальныя геноциды, яны вывозілі людзей і все казалі, все, тут жывуць большасць рускамоўных, все, значыць, гэта там частка нашых тэрыторый. І вось гэта все, яно і зрабіла так шмат вот гэтых всех нацыянальных канфліктаў на гэтай земле. Тобто як з чеченцамі таксама. Тобто яны вывезлі там палову чеченцаў, там большасць стала, напрыклад, рускамоўных, ці іх стала просто вялікая колькасць. Ну, типа, ці можна лічыць, што ну, што гэта ўжо стала часткай Расіі? Ну, я не ведаю. Ёсць людзі, якія кажуць, што гэта ўжо гісторыя, так ужо здарылася, нельга нічога змяняць. Ну, і ты думаеш, ну так, лагічна, тады ну, гэтыя войны все будуць бясконцыя. Але потым Расія знову пачынае вайну, і праз колькі вось гэта ўсё стане гісторыяй. Тобто праз 10 гадоў это стане гісторыяй ці не. І вось, як па мне, я думаю, Крым расійскім застанецца. Ну, я не ведаю, якім ён застанецца. У нас ёсць, я думаю, што ўжо сфармавалася типа міжнароднае права, якое плюс-мінус там працавала. І у вас ёсць міжнароднае у вас ёсць дамова паміж Украінай і Расіяй, там 2001 годзе она была, што у нас ёсць межы. То давайте уже, ну, давайте па ім жыць. Ну, хоць нейкія правілы, яны, ну, часцей за ўсё гэта лепш, чым увогуле няма ніякіх правілаў. А вось калі дзяржава парушае адна, вось хаця б гэтае правілы, то ўжо у нас здараюцца войны. Я думаю, што ну так весь свет мусіць тэорыя сецэсіі таксама не надта распрацаваная. Так, таму што як ты адрознішь сецэсію ад захопу? Ну, я падтрымліваю сецэсію, калі вось у вас кампактна жыве нейкі народ, у якога няма сваёй дзяржавы, які вызначае сябе там як народ, то ну, у іх ёсць права на сецэсію. А чаму, калі няма сваёй дзяржавы? Ну, таму што ім ёсць куды уехаць, калі што.
Ну, але это трэба, каб ім адмовіцца прадаць сваю маёмасць там і ўсё такое. Ну Это- так. Ну, это калі для даволі вас гэта праблемна. калі для вас маёмасць гэта такая вялікая праблема, каб не ехаць там на радзіму, то то вам то яна не так уж і патрэбна гэта. Не, ну радзіма. чаму? Гэта таксама это як бы малая радзіма для іх, это таксама для іх радзіма. Ось тут усё таксама не так проста, тут таксама трэба наконт это яшчэ шмат думаць. Окей, давай можа перайдзем да навінаў. То мы ўжо ўвесь выпуск прагаворым. Так, да, у нас шмат навінаў в такой інтэрнэт-сферы. Першае гэта тое, што затрымалі Паўла Дурава, стваральніка Телеграма. І вот што ты можаш пра гэта сказаць, тому што яго адпусцілі там пакуль ідзе расследаванне. Наколькі я разумею, Пад залог. Да, наколькі я разумею, то яму прад'явілі, што ў Телеграме недастаткова мадэрацыі. І ён тыпу неяк парушае законы Францыі, таму што у Францыі няма такога як США, што тыпу пляцоўка яна не нясе адпавядальнасці за тых, хто ёй карыстаецца, штосьці посціць. У Францыі не. То калі на тваёй пляцоўкі штосьці прадаюць там наркотыкі, то ты нясеш за гэта адпавядальнасць. Ну, гэта насамрэч жэсць. Это вельмі жорстка, што так затрымалі Дурава, што яму прад'явілі абвінавачванне. Прычым я ўпэўнены, што калі б Дурава затрымала там Расія нейкім чынам, так, то усе б там усе там беларускія там апазіцыянеры таксама паўсё об этом трубілі. Так, это было вельмі шмат абвінавачвання. А калі это робіць Францыя, то як бы ніякага выхлопу. Ведаеш, што я зразумеў? Ці быў хоць адзін мітынг каля французскага пасольства ў падтрымку Дурава? Ну, расейцы штосьці там эти самалёткі кідалі, там лібертарыянцы, дарэчы, там. Ну, не ведаю, я бы і нікуды не пайшоў. Я супраць таго, што там яго затрымалі, але у мяне зараз просто праблемы вакол больш высокага ўзроўня, і я разумею людзей, якія зараз просто затрымалі і затрымалі. Таму што ў іх там свае праблемы просто больше. Дураў, што ён заплаціць там мільёны долараў. Не, ну яго там зняволенне яму пагражае. Я думаю, дамовяцца там. Не, ну гэта просто вельмі, это не пытанне такого гуманізму і спачування да Дурава. Да Дурава можна як да чалавека ставіцца па-рознаму. Это пытанне вельмі жорсткага прэцэдэнта у нібыта свабоднай краіне, дзе чалавека затрымліваюць. Вось ведаеш, за часу людзі там раней нейкі час назад было такое, што людзі там спрачаліся, што ты там карыстаешся там рознымі гэтымі соцсеткамі, але по факту ты не можаш быць упэўнены, што это ніхто не прачытае, так? І гэта было як бы як абвінавачванне ў бок гэтых платформаў, так, што гэтыя платформы несумленныя, іх ніхто не прачытае. А тут абвінавачванне якраз у тым, што ніхто не прачытае, і вось табе абвінавачванне, што гэта дрэнна. І вось такая краіна з еўразвязу, як Францыя, яна кажа, што вось гэта вось дрэнна, што ты не даеш нам магчымасці чытаць перапіскі, фактычна. Ну, вельмі спрашчаюцца зараз. Ну, не мадыруюць, не выдаляюць каналы, там больш у гэтым праблема. І не даюць доступы. А я не чуў. Яны там пісалі яшчэ пра тое, што не задавальняюць некаторыя запыты з боку ўладаў. Так, на тое, каб там штось-небудзь прачытаць, што-небудзь даведацца, не супрацоўнічаюць там у нейкім там плане. Ну, але карацей, это вельмі вялікая праблема. Это вельмі вялікая праблема, што тое, што Францыя лічыць, это праблема. Таму што, па сутнасці, у цябе ёсць два шляхі. Альбо свабода, альбо кантроль. Так? І нельга і вось гэта якраз прыклад, што дзяржава, яна дэмакратычная ці недэмакратычная, яна заўсёды дзяржава, яна заўсёды антысвабодная. Таму што гэтыя практыкі, якія дуры, якія робяць Тэлеграм увогуле карысным, яны карысныя якраз за таго, што дзяржава да гэта не можа дакалупацца. Так? І яны робяць гэта карысным у аўтарытарных краінах. Так? І калі ты хочаш супрацьстаяць аўтарытарным краінам, ты павінен дзейнічаць, клапаціцца так пра сваю бяспеку. Але калі ты так жа клапоцішся пра сваю бяспеку у
не аўтарытарных краінах, то гэтым краінам это ўсё так жа не падабаецца. Так? Тому што свабода, канешне, дае нашмат больш ускладняе дзяржаве працу у параўнанні з несвабодай, у параўнанні з поўным кантролем над усім, з магчымасцямі там чытаць перапіскі. Найлепш дзяржава б кантралявала нашу там бяспеку, калі б мы ўсе там па клетках сядзелі, яны назіральнікаў вакол нас там пускалі, якія там глядзелі б, што адбываецца. Але это пытанне індывідуальнай свабоды альбо дзяржавы. І гэта час, калі ў кагосьці яшчэ была ілюзія, што дэмакратычныя дзяржавы з'яўляюцца абаронцамі свабоды, не з'яўляюцца. Яны проста не так моцна на яе нападаюць. Яны не з'яўляюцца настолькі вялікай небяспекай, але ўсё роўна яны з'яўляюцца этой небяспекай. І затрыманне Паўла Дурава — гэта атака на свабоду кожнага з нас, фактычна. Там, гэта такі вось як бы нож у спіну, это не Расія затрымала Дурава. Якраз калі, мне здаецца, это не было б такой вялікай праблемай, калі б Расія затрымала Дурава. Это не было б такой вялікай праблемай, каб які-небудзь Іран затрымаў Дурава. Вялікай праблемай для нас это робіць менавіта тое, што Дурава затрымала Францыю. Так, я згоден. Ну, і, до речі, коли про Росію казаць, то яны то супрацоўнічаюць з Телеграмом. Насправді, багато у кого є уява, я тут не кажу, що це добре, що Франція затрымала Дурова, гэта вельмі дрэнна, але Телеграм, ён уже перестаў быць такой платформай вольнасці, свабоды, тому што яны супрацоўнічаюць уже даволі даўно з рознымі дзяржавамі, там, і у тым ліку з Расіяй. Потому што не дзіўна, што Твиттер той же самый забаронены ў Расіі, YouTube, ён зменшана там хуткасць Ютубу, а Телеграм працуе, як і працаваў. Пры гэтым Дуров сам ездзіць у Расію, там былі гісторыі, што, магчыма, ён і грошы там атрымліваў, і, як мы памятаем, ён гэты бот разумнага галасавання таксама заблакаваў на тэрыторыі Расіі у свой час, калі там выбары былі. Тобто, у дзяржавы ёсць інструменты, каб знішчыць што заўгодна. І вось, на жаль, калі вы карыстаецесь Телеграмам, потому што думаеце, што вы там абаронены ад дзяржавы, то, на жаль, ужо гэта даўно не так. Таму карыстуйцесь ім таксама, разумеючы гэта, што можа быць там ваш сакрэтны чацік, ён пападзе ў рукі да ФСБшнікаў, гэта ўжо рэальнасць. Вось. Добра, давай яшчэ па навінам прыбяжымся. Здаецца, мы ўжо даволі шмат часу занялі. Так, што па навінах, таксама вось калі казаць пра соцсеткі, інфлюенсераў і вот усё гэта, ФБР яны выкрылі сетку інфлюенсераў амерыканцаў. Я не ведаю, ты здаецца, не вельмі шмат у Твиттері сидзіш, но іх ёсць такія... Я яго зусім выдаліў недавно. Да, там ёсць чувакі такія тыпу правыя інфлюенсеры, якія там супраць там дипстейта, там всяго, там, не знаю, можа чуў, там Бенні Джонс, Тімкаст, вот яны даволі папулярныя ў Штатах. І яны выявілі, што атрымлівалі грошы ад Расіі, ад Russia Today. Тобто там была кампанія, праз якую яны гэта ўсё атрымлівалі, і яны зараз там пытаюцца сказаць, што мы не ведалі, адкуль гэта было, там, хаця гэта ўсё хлусня, таму што яны адкрыта прарасійскія тэйкі закідвалі, яны супер шмат дэзінфармацыі закідвалі. І моя самая вялікая праблема была ў тым, што Ілон Маск, ён пісаў сам пад іх пастамі там штосьці, і гэта прасоўвалася вельмі моцна Твіттерам. Таму што я самого Маска заблакаваў, а ён кожны раз разблаковваецца, не ведаю, праз нейкі час я просто знову пачынаю бачыць яго гэтыя твіты. І все, дзе ён удзельнічае, яно просто весь час прарасійскія чувакі, амерыканцы, яны вкідваюцца просто в ленту. І вот з гэтым складана неяк змагацца, але зараз ФБР вскрылі, што гэта расійскія грошы ўсё. І якраз Трамп зараз, не ведаю, звязана гэта ці не звязана, ён знову ж, вот гэта інфармацыя не вельмі пацверджана там, і просто пра гэта пісалі расійскія Z-ваенкоры, можна іх так сказаць, што Трамп агучыў план, што ён хоча зменшыць кошты на нафту да $40 за барэль, і тады Расія не зможа весці вайну. Калі гэта так, то гэта афігенны план.
і ну цікава, ці гэта звязана з раскрыццём вось гэтай вось сеткі, тому што ну гэта зроблена вось амаль перад выбарамі, насправді гэта можа быць даволі вялікім ударам для самого Трампа, і можа быць яму зараз трэба просто паказаць, што ён ён супраць Расіі максімальна. А тыждзень таму ён казаў, што трэба санкцыі знімаць з Расіі, таму што яна так уплывае да Кітаю. Карацей, знову яго гэта ваганне. Ну і ў яго яшчэ наконт абароны даляра, ён яшчэ абароны даляра апраўдваўся. Тут, дарэчы, таксама нам там у каментах перыядычна пішуць наконт таго, што для лібертарыянцаў там Трамп это адзіны нармальны варыянт, і не трэба яго ўвогуле з Харріс параўноўваць. І у тым ліку там нейкі каментатар, дзякуй вялікі табе за камент, калі чытаеш, ось, калі слухаеш, это узгадаваў у тым ліку пытанне крыпта, так? І мы не павінны забывацца, што крыпта, біткоін это біткоін, ідэя біткоіна якраз у тым, каб гэты даляр выцесніць, якраз у тым, каб з фіатнай валютай змагацца, каб адысці ад фіата. Для Трампа фіат прям цэнтральны пункт таго, пра што ён гаворыць даволі часта. Ён ніколі ад даляра не адыдзе. І Трамп на гэтай перадвыбарнай кампаніі даволі часта заляцаецца да лібертарыянцаў, таму што мінулыя выбары паказалі, там было вельмі цікавая такая сітуацыя, Джо Джоргенсен тады ішла ад лібертарыянскай партыі ў прэзідэнты, ось, калі былі Трамп, Байден. Дык вось, у вагаючыхся штатах за Джо Джоргенсен прагаласавала больш людзей, чым розніца паміж Байденам і Трампам. То бок, калі б лібертарыянцы там прагаласавалі за Трампа, Трамп бы выйграў. Так, па сутнасці, лібертарыянцы вырашылі, ну, да, это занадта громкае, канешне, выказванне, але можна сказаць, што ў пэўным сэнсе лібертарыянцы зараз вырашаюць тое, як скончацца выбары, за каго яны будуць галасаваць, з'яўляецца істотным. І Трамп это разумее, ён нават, мы тады пра гэта не гаварылі, калі это было, ён прыязджаў на канвенцыю лібертарыянскай партыі і імкнуўся лібертарыянскую партыю упэўніць, каб яны высунулі як свайго кандыдата ў тым ліку. Яго там засвісталі, канешне. Ось, это... І ён шмат да іх заляцаецца, я думаю, з гэтым звязаны ягоныя выказванні наконт біткоіна. Але не трэба тут мець ілюзій. Там таксама хтосьці пісаў, што ў Трампа нібыта пратэкцыянізм гэта ягоная адзіная праблема для лібертарыянцаў, далёка не адзіная. Хаця не трэба змяншаць праблематычнасць пратэкцыянізму. Пратэкцыянізм это вельмі вялікая праблема, гэта праблема як і для амерыканскай эканомікі будзе, так это праблема будзе і для Еўропы, і для нас. Это і па нам ударыць, калі Амерыка стане нашмат больш пратэкцыяністкай у эканоміцы. Вось, але акрамя пратэкцыянізму з такіх тыпова лібертарыянскіх тэмаў это, напрыклад, пытанне вайны з наркотыкамі, калі мы кажам пра ўнутраную палітыку, так? Калі Камала Харріс выказвалася наконт вайны з наркотыкамі, хаця, канешне, у яе ў розныя часы былі розныя меркаванні, і цяжка сказаць, што будзе ў гэтым плане, калі Камала выйграе, але яна казала пра гэта як пра памылку, як пра вайну амерыканскага ўрада супраць свайго народу, з чым вайна з наркотыкамі па факце і з'яўляецца. У той час, як Трамп казаў, што для некаторых наркатрафікаў трэба ўводзіць смяротнае пакаранне. Я не думаю, што пры Трампе для іх сапраўды ўведзецца смяротнае пакаранне, але я думаю, што калі нейкія змены, калі Трамп альбо Харріс будуць уплываць на нейкія змены ў пытанні вайны з наркотыкамі, то ў Трампа это будуць больш рэстрыкцыйныя змены, а у Харріс это будуць менш рэстрыкцыйныя змены. Ну, дарэчы, так, ведаеш, тут пытанне ў тому, што чаму класна гэтыя выбары і чаму і класна, што прэзідэнты будучыя яны змагаюцца за электарат гэты весь, таму што іх пазіцыі там умоўна там прагрэсівісцкая, але эканамічна левая Харріс, і там больш эканамічна трохі больш правы, але рэстрыкцыйны Трамп, яны больш ідуць да цэнтра па ўсяму. Тобто яны намагаюцца там знайсці гэты вось баланс. Яшчэ учора я глядзеў інтэрв'ю з Трампам, я не ведаю, у каго это, і ён распавядаў якраз знову, бачна, што па яму гэта пытанне пра марихуану ударыла, і што ён сказал: ну, не, там марихуана норм тэма, асабліва калі гэта медычная марихуана, то мне вось дактары кажуць, што гэта прям вельмі класна. Ну, тобто, бачыш, што яны ад радыкальных пазіцый все ж таки адходзяць, таму што ёсць там умоўна там радыкальныя правыя, а яны, конечно, гучна кажуць.
але іх не так шмат, як вот гэтых всех цэнтрыстаў, якім-то пофіг, там, ну, не такая ж вялікая праблема гэта марыхуана. І вось, ну, клёва, што вось ёсць гэтая барацьба, і што і таксама я не думаю, што там Харрис моцна, там реально камуністычную какую-то палітыку буду весці. Не, ну, яна не камуністка, давай скажам адкрыта, яна не камуністка, яна левая, але яна не камуністка. Ну, да, я уже забыл про я просто я сабе записываў выказванне яе просто, пасля якога яе пачалі все рабіць фоткі тыпу в чырвоным ўсё, але штосьці не могу яго знайсці. Ну, можа быць, але яна, дарэчы, там размаўляе, што ў некаторых штатах дазволіць нафту там ну, даставаць па зямлі. Таму я думаю, што па выніку, ну, пазіцыі канцы Трампа і Харріса будуць не моцна-то адрознівацца. Таксама як там. Ну і гэта про Трампа, што яшчэ я хацеў узгадаць. Мы узгадывалі ў ранніх выпусках пра праблему паліцэйскага гвалту. Так, і нам там некаторыя казалі, ды які там паліцэйскі гвалт у Штатах, няма там ніякага паліцэйскага гвалту. І праблема там шмат у чым заключаецца, і лібертарыянцы амерыканскія пра гэта шмат гавораць. Это qualified immunity, так званая. По-моему, про это мы таксама не говорили. Да, у нас прям был выпуск, да. Вось, ну, але я нагадаю, калі хто там не слухаў наши раннія выпускі, што ідэя ў тым, што калі злачынства робіць чалавек у форме, то яго нашмат цяжэй пакараць. Таму што трэба даказаць, што менавіта вось у такіх абставінах раней быў прэцэдэнт. Менавіта ўсё ў максімальна падобных абставінах быў прэцэдэнт, за які ўжо было пакарана, і тады толькі можна пакараць чалавека. І там, напрыклад, там я прыводзіў прыклад, зараз я ўжо не памятаю, якім там это годзе было, по-моему, у Тэхасе. Я ўжо не ўпэўнены, паглядзіце больш раннія выпускі, я там казаў больш дакладна, што там мент нейкі напусціў, чалавек, который там здаваўся, і мент напусціў на яго сабак. І ён уже там здаваўся, ўжо рукі ўверх падняў там і ўсё. Вось, і яго апраўдалі, таму што поэтому qualified immunity, таму што прэцэдэнт, который быў раней, там было штосьці кшталту, што ранейшым прэцэдэнце чалавек клаўся на зямлю, калі здаваўся, а гэты не клаўся на зямлю, а стаў на калені і падняў рукі. Вось. І вось такая вось розніца, это ўжо qualified immunity, і мент уже можа ўжываць. Карацей, qualified immunity это, ну, самае нелібертарыянскае, напэўна, што можа быць, калі казаць пра ментоў. Вось. І Трамп выказваўся наконт таго, што qualified immunity трэба узмацніць. І ў дадатак яшчэ дазволіць ментам без дазволу прычын абшукваць людзей. Ось, ну, Карацей, калі вы хочаце... Я асабіста, мае сентыменты на дадзены момант хутчэй на баку Трампа, чым на Харріс. Я не ўпэўнены яшчэ, ці я б галасаваў за Трампа, калі б у мяне было грамадзянства ці што-небудзь такое. Ну, але я схільны лічыць, што для Амерыкі будзе лепш, калі выйграе Трамп, чым калі выйграе Харріс. Але я не схільны лічыць, што это адназначная пазіцыя. Будуць пытанні, у якіх будзе лепш, будуць пытанні, у якіх будзе горш. Так, і мы тут Трамп не з'яўляецца і блізка лібертарыянцам ці лібералам, і мы можам толькі гадаць, і па сутнасці пытання знешняй палітыкі тут становіцца даволі ключавым. І я таксама, у гэтым плане, мне вельмі хочацца падзяляць аптымізм Борыса Джонсона, наконт того, што Трамп там усё разруліць, і я думаю, што хутчэй за ўсё Трамп зробіць лепш, чым Харріс у гэтым пытанні. Я думаю, што пры Харріс будзе дакладна так жа, як зараз, будзе захованы статус-кво, нічога не зменіцца. Украіна будзе атрымліваць столькі зброі, каб выжываць. Вось, а пры Трампе дакладна зменіцца. Окей, таксама не дакладна, можа і не зменіцца, можа застанецца так жа. Але хутчэй за ўсё зменіцца можа як у горшы бок, так і ў лепшы. Я схільны лічыць, што ўсё ж такі зменіцца ў лепшы, але я абсалютна ў гэтым не ўпэўнены. Тут я думаю, той лібертарыянец, які кажа, што Трамп адназначна будзе лепшы, хутчэй за ўсё проста падманвае сябе. Хаця ёсць вядомыя лібертарыянцы, якія так кажуць, напрыклад, Уолтер Блок выказаўся, што, канешне, Трамп не лібертарыянец, але ён там бліжэй да лібертарыянства, чым Тут, конечно, цяжка ацаніць, хто там бліжэй, хто не бліжэй. Ну, я бы таксама быў бы грамадзянінам США, то, магчыма, хутчэй за ўсё бы галасаваў за Трампа. Тут пытанне ў тому, што
калі мы кажам, што Харрыс там дрэнная, то нам все-таки, ну, нашы слухачы, яны такі, ну, нічога не пішуць проста. Калі мы кажам, што Трамп чымсьці дрэнны, то нам адразу да вы там за Харрыс, хаця мы ніколі не кажам, што мы там галасавалі б за Харрыс. Ну, просто мы часцей за ўсё ацэньваем все ж таки з пазіцыі, што для нас лепш, як не жыхароў ЗША. Тобто, калі б мы былі жыхарамі, мы б думалі у іншы бок. Мы думаем з пункту гледжання усходняй Еўропы, як паўплываем, намагаемся зразумець, як наступны прэзідэнт ЗША зможа паўплываць на наш рэгіён. І пакуль гэта даволі невідавочна і пры Трампе, і пры Харрыс. Таму... Ну, я насамрэч думаю, у тым ліку і пра Штаты, і тут таксама невідавочна. Тут таксама невідавочна. Я магу сказаць, што як рэспубліканцы, так і дэмакраты. Ну, калі ты лічыш, што дэмакраты — это зло, то ты губляеш палову праблемы. Так, і трэба разумець, што зло наступае з абодвух бакоў, і гэта ва ўсіх краінах свету. І лібертарыянцам даўно трэба адмовіцца ад памылковай радбардзіанскай палеолібертарыянскай стратэгіі аб тым, што мы павінны там аб'ядноўвацца там з аднымі альбо з другімі. Вось тыя ж это альтэрнатыва для Германіі першапачаткова, якая, дарэчы, навіна упершыню ў нейкім там рэгіёне Германіі, забыўся назву, выбачайце. Яны набралі 32% на выбары ў мясцовы парламент, і гэта іхная першая перамога у тым плане, што яны набралі больш, чым любая іншая партыя. Так? І альтэрнатыва для Германіі калісьці пачыналася як даволі рынкавая партыя. Да, і зараз у іх можна пачуць даволі шмат рынкавых ідэй. Так? Але, ну, нельга казаць ні пра якае распрасоўванне свабоды з іх боку. Германія не стане свабоднай пры іх, і за іх свабоды ў Германіі больш не будзе. Так? І часта можна пабачыць, што зараз больш-менш адносна рынкавыя пазіцыі, адносна рынкавых пазіцый трымаюцца шмат якія кансерватыўныя партыі. Так? Але асноўнае, наконт чаго яны спрачаюцца, гэта не пытанне рынкавасці, гэта пытанне культурнай вайны. І вось тое, з чаго мы пачыналі сёння, это вось спрэчка паміж лібертарыянцамі і гэтак далей. Я лічу, што лібертарыянцам найлепш было б ад пытанняў культурнай вайны адысці. Гэта не наша вайна. Культурная вайна — это спроба адцягнуць нашу ўвагу ад зусім іншых рэчаў, ад павелічэння дзяржавы, якое адбываецца з усіх бакоў, ад пытанняў усё больш інтэрвенцыянізму, усё больш этатызму, ад пытанняў таго, што свабоды становіцца ўсё менш і менш. Каб мы думалі толькі пра тое, а як мы там ці геям дазволім жаніцца, ці там што-небудзь такое, што таксама, канешне, на мой погляд, пытанне істотнае. Але давайце мы культурную вайну не будзем ставіць у галаву угла, будзем ставіць у галаву угла свабоду і індывідуалізм. І гэта не атрымаецца зрабіць з хаўрусамі ні з тым, ні з тымі. Нам трэба сябе праяўляць як асобную сілу. Я сходзін. Мне самому даволі цяжка разумець лібертарыянцаў, якія так робяць. Мне, дарэчы, па гэтай тэме цікавая гісторыя. Была такая, ну, па ўсяму свету, там, у першую чаргу ў Штатах, тэма, што стварались асацыяцыі, якія правяралі гульні, ці дастаткова яны ліберальны ў амерыканскім плане, ну, чтоб там дастаткова было неграў, дастаткова была там геяў і ўсяго гэтага. Ну і гэта геймерская камьюніці, яна даволі так скептычна да гэтага ўсяго ставілася, таму што пачыналі піхаць там, як яны кажуць, куды трэба, каго не трэба. І правыя ў Штатах стварылі воўк-дэтэктар, якія кажа, што вам нельга гуляць гэтай гульні, таму што там ёсць гей, напрыклад. І вось яны так прапагандуюць гейства. Я думаю, блин, не тыя, ну і тое, гэта тупасць. І тут трэба, ну, калі там фільм ці гульня добрая, там наяўнасць, адсутнасць у іх геяў, і яно ніяк не, ну, гэты фільм не зменіць. Мне здаецца, трэба, вось у фільмах трэба глядзець, каб фільм падабаўся, не каб там, каб гэта становілася часткай гэтай культурнай вайны. Ну так, і фішка ў тым, што гэта вось пазіцыя такога здаровага сэнсу, яна зараз не занятая. Таму што з аднаго боку ў цябе тапленне за гэты воўк,
так, даходзячы да абсурду. З іншага боку, таксама даходзячы да абсурду таплення за кансерватызм. Так тут... Так, Ага. апазіцыю такого вось цэнтра ў гэтым плане. І гэта тая пазіцыя, якую, на мой погляд, павінны займаць лібертарыянцы. Просто цэнтр лічаць ворагам і тыя па выніку. А мы з'яўляемся ворагамі і тым. Там можа ў гэтым і сэнс. Но это все адно дзіўна, калі ты кажаш, што там падтрымліваеш адніх, ну, калі трэба падтрымаць, то все, для іншых ты вораг становішся. І так па ўсіх пытаннях лібертарыянскіх, таму я думаю, гэта адна з прычын, чаму нам даволі цяжка даносіць сваю пазіцыю, таму што калі мы кажам, што там, напрыклад, наркотыкі, ну, ты не можаш забараніць людзям выкарыстоўваць наркатычныя там сродкі нейкія, это не азначае, што мы кажам, што вам трэба гэта рабіць, што вам не трэба калоцца, ну, увогуле не пра тое. Але калі вось, ну, памятаеш, там «Легалайз Беларусь» быў, там таксама все гэты дзяржаўныя СМІ, все там нават дэмакратычныя СМІ, яны казалі пра «Легалайз Беларусь», што яны прасоўваюць тыпу наркотыкі ў масы, што іх, ну, трэба і можна ужываць. Але гэта ж, ну, увогуле не так. Так і ёсць. Нам яшчэ вельмі шмат трэба працаваць на тое, каб свет стаў больш свабодны. Да, і каб свае думкі больш нейтральна неяк прасоўваць. Насамрэч, мне здаецца, вельмі шмат працы трэба нават, каб не тое, каб свет стаў больш свабодны, каб свет не стаў менш свабодны. Ну, таксама. Таксама ёсць. Так, ну, з тэмы у нас больш такіх цікавых, мне здаецца, нет. Ёсць толькі, што Эрдаган хоча стварыць ісламскі альянс супраць Ізраіля, што, як па мне, даволі дзіўна, таму што Турцыя гэта ўсё ж такі саюзнік ЗША, і Ізраіль гэта саюзнік ЗША, а Турцыя ў НАТО зараз. І, ну, то есть адна краіна саюзнік ЗША хочуць там ваяваць супраць іншай краіны саюзніка ЗША. Гэта блізкі ўсход, гэта заўсёды некая дзіўная каша, хто там за каго. І я калісьці спрабаваў намаляваць тыпу графіку, хто супраць каго, і карацей... Не, ну, па сутнасці ўсе там супраць Ізраіля. Ну, хтосьці больш, хтосьці менш. Напрыклад, Егіпет не супраць, здаецца, Ізраіля. Там, напрыклад, там... Ну, карацей, тыя, хто саюзнікі ЗША, яны, ну, не тое, каб супраць Ізраіля. Мне здаецца, можа быць уже нават і за, таму што калі не будзе Ізраіля, і гэтыя ўсе краіны будуць ваяваць адзін з іншым. Ну так, ну, спадзяюся, да такога не дойдзе. Спадзяемся. Яшчэ з абсурдных навінаў гэты Мадура пераносіць каляды. Таму што там, ну, там у сітуацыя ўсё яшчэ нестабільная ў Венесуэле, хаця падобна на тое, што Мадура застанецца ва ўладзе. Ось, не падобна на тое, што пратэсты там неяк перамогуць, але Мадура вырашыў, каб адцягнуць у людзей увагу, каб даць ім ачушчэнне празніка. Это перанесці каляды на мой дзень народзіну, на 4 кастрычніка. Тады ў іх пачнецца каляднае святкаванне. Якая розніца, калі там Хрыстос нарадзіўся, так? Не, ну, па факце ніхто не ведае, калі ён там нарадзіўся. Так, это... І... Ці нарадзіўся ўвогуле. Так. І там пераносіць ён гэтыя каляды сваім там указам, і гэта, дарэчы, не першы раз, калі ён так робіць. І ён так рабіў ужо раней, каб адцягнуць там увагу ад розных там кавідовых смерцяў і ўсяго такога. Ён там пераносіў і на кастрычніка, пераносіў на лістапад. Ну, але фішка ў тым, што это не зусім так, што ён трэба каляды пераносіць. То бок каляды застаюцца у той жа дзень, 25 снежня. Просто калядны перыяд пачынаецца раней. У іх пачнуцца раней святкаванні, у іх пачнуцца раней нейкія там бонусы, якія яны атрымліваюць калядныя і ўсё такое. Вось. Цікава. Ну, але гучыць это абсурдна просто максімальна. Больш абсурдна гучыць, што настолькі бедная краіна, калі ў яе самыя вялікія запасы нафты ў свеце. Вось гэта для мяне гучыць больш абсурдна, таму што нават там арабы, якія ўсё ж такі даволі дзікія для нас, у іх там культура,
незразумелыя, можна так сказаць, то яны ўсё адно змаглі там стаць супербагатымі, там какие-то дзіўныя праекты робяць. А Венесуэла, якія па суці былыя еўрапейцы, хрысціяне, што яны так прасралі. Ну, таму што арабы не імкнуліся там сацыялізм будаваць. Ну, там, здаецца, шмат у якіх краінах. То менавіта там, дзе дабываюць нафту? Ну, Так. можа быць. Так. У тых, дзе імкнуліся, то ты і ў задніцы. Так, я думаю, што ўсё. У тебя ёсць пытанні, там, навіны? Мне здаецца, мы ўжо ўсё Не, ну разглянули. навіны яшчэ ёсць, але там нічога такога надта істотнага няма, і я думаю, што час ужо нам развітвацца. Так, таму, калі вам было цікава, паставьце абавязкова лайк, абавязкова напішыце каментар ваш, калі у вас ёсць ідэі пра тэорыю вайны, то таксама нам будзе цікава пачытаць. Абавязкова яшчэ пабачымся. Да пабачення. Всім пакуль.